прымаюць удзел у датэрміновым галасаванні і самыя паважаныя грамадзяне, ветэраны вялікай айчыннай вайны. Гамельчанін Міхаіл Ляхчылкін у свае 94 гады застаецца актыўным і цікавіцца жыццём краіны. Клапоціцца пра будучыню радзімы і яе маладога пакалення. Ветэраны, як ніхто іншы, ведаюць, якія наступствы цягнуць за сабой канфлікты і як цяжка пасля вярнуцца да нармальнага жыцця. Кажа, багаты вопыт дапамог зрабіць свой выбар. Президент страны – это глава государства. Он должен быть грамотный, справедливый, честный относительно людей. Ну и способен управлять в мирное время, чтобы у нас работала промышленность, сельское хозяйство, чтобы люди жили хорошо. И в случае войны президент должен руководить защиты нашего государства белорусского. Вот такой должен быть президент. Як паведамілі члены камісіі, за тры дні да тэрміновага галасавання на выбарчым участку нумар 43 ў Беларускім гандлёва-эканамічным універсітэце спажывецкай кааперацыі прагаласавала 329 чалавек.